Первый информационный представляет. В открытом доступе. У нас нет тайн от своего народа. У Брэсце праходзіў судовы працэс над валютчыкамі і мацёрымі спекулянтамі. Перад судом прадсталі прадзісветы і злачынцы, поўнасцю выкрыты ў цёмных валютных аперацыях праз брудныя рукі гэтага прайшлі тысячы залатых манет, тысячы амерыканскіх долараў. А вось другі богаўгоднік, шафёр-таксіст, нямала нагроб у сваю кішэню, выкрыты судом як махровы валютчык і спекулянт. Пад святой маскай аказаўся скупшчык золата, майстар не адной валютнай махінацыі. Народ бязлітасна змывае накіп з нашага жыцця. Злачынцы і прадзісветы атрымалі па заслугах. Наш кіноаператар пабываў на так званым таўкучым рынку ў Мінску, дзе яшчэ збіраюцца некаторыя людзі. Часта купленыя на таўкучцы рэчы могуць аказацца падазроным. Рынак больш усяго вабіць людзей, шукаючых лёгкага заработку, а нярэдка і спекулянтаў. Вось паглядзіце, гэтыя дзіцячыя кофтачкі звязаны з крадзенай у дзяржавы шэрсці. А як магло столькі прасціней аказацца ў грамадзянкі? На кожнай з іх ведамственная метка. Злоўлены на спекуляцыі каракулевымі шкуркамі грамадзянін. Мінская таўкучка. Колькі аматараў лёгкай нажывы снуе тут. Зразумела, ну што можа быць у чемадане? Хітра придумала Ніна. Вопытны спекулянт Леў. На рынак ён выносіць толькі некалькі пар валёнак. Але паблізу ў памяшканні іх у яго цэлы склад. Ідзі працуй. Яшчэ раз прапануюць у райвыканкоме маладому дармаеду. А колькі нязручнасцей на таўкучцы. Хіба, скажам, прыстойнай жанчыне тут прыміраць сукенку. Ці ж не лепш было б карыстацца паслугамі магазіна? Ды і асартымент тут куды больш шырокі. Па што, напрыклад, купляць прасціні з-пад палы, калі іх у дастатку ў магазінах? А дзіцячае адзенне, ці ж яго не хапае? Будзем спадзявацца, што хутка слова «таўкучка» назаўсёды знікне з нашага ўжытку.